Можна стаць уладальнікам замку вельмі танна. Самы танны я продала за $1. Ситуация у Чехии с замками, я бы сказала, катастрофична. З 2000 замкаў, з іх 90% якраз у стане, дзе патрэбна рэканструкцыя. Беларусы, яны такія, яны не настолькі ўпэўнены ў сабе, што маюць права на замак. Калі я пытаюсь усіх сваіх кліентаў, а ў мяне на спачатку былі толькі адныя рускія, украінцы і казахі. Гэта зараз ужо то яны з іншых краінаў. І я заўсёды пыталася: ну добра, навошта вам замак? Дык вось замак менавіта для таго, каб стаць лепшым, каб пачаць сябе паводзіць па-шляхетнаму. Яны хочуць пакінуць пасля сябе нейкую спадчыну, нейкі след у гісторыі. Самае дарагое, што прадалося, здаецца, 1 200 000 было. Самы танны я продала за $1, і гэты замак набыў грамадзянін Расіі пры ўмове, што ён гэты замак адсуне на іншую землю. Мы некалькі месяцаў шукалі спецыялістаў, якія могуць перавесці замак з адной тэрыторыі на іншую, і ў выніку знайшлі. Аказалася, што не трэба яго пераводзіць цалкам. Можна гэта ўсё разабраць па цэглях, па камянях і так далее, кожную ацыфраваць, а потым сабраць. Ну, конечно, часцей за ўсё яны выкарыстоўваюць тое, што гэта гісторыя, звычайна гэта нейкі комплекс, часткова гэта гатэль. Заўсёды там ёсць рэстаран. Хтосьці базуецца на гольфу, хтосьці менавіта на масаж, спа і гэтак далей. Клінікі. Канешне, ёсць такая невялічка, але ўсё ж такі частка ёсць людзей, якія это набываюць для сваёй сямейнай рэзідэнцыі. Але я ніводнаму беларусу яшчэ замак не прадала. Чаму беларусаў няма кліентаў? Я лічу, што гэта адна-адзіная прычына — мала багатых людзей. Па-другое, магчыма, гэта яшчэ тлумачыцца спецыфічнай ментальнасцю. Проста для таго, каб быць уладальнікам замкам, трэба мець адчуванне: я магу, я заслужыў. Ёсць адна дзяўчына, якая сама дызайнер-архітэктар, і дзякуючы таму, што яна пачала чытаць пра мяне розныя артыкулы і сачыць за мной у Фейсбуку, яна потым мне напісала, што ў яе з'явілася адная мара, яна хоча набываць беларускія замкі і іх рабіць там рэканструкцыю, каб адчыняць там гатэлі, напрыклад, ці нейкія дамы. Я спадзяюся, што яе атрымаецца разрабіць гэтыя праекты. Гэта якраз той самы выпадак, калі чалавек проста захацеў менавіта з гістарычнымі будовамі працаваць. Я лічу, што я магу прадаць усё, любы замак, таму што кожны з іх мае нейкую гісторыю, кожны з іх мае ніякага прывіда, і, канешне, кожны замак, я веру ў тое, што мае свайго пакупніка. Трэба проста пачакаць і